Пра такіх, як Мікола Барычэўскі з вёскі Плешчыцы, кажуць гонар школы. Апошнія 2 гады сур'ёзны і матываваны вучань стаў яшчэ і надзеяй для раённай сельскай гаспадаркі. Летась ён пачаў навучанне ў профільным аграрным класе, а ўжо сёлета канчаткова вызначыўся з будучай спецыяльнасцю. Я вырос в деревне и очень нравится сельское хозяйство. Знаете, эти комбайны, машины всегда были на уборке урожая все время. И поэтому как-то так решил поступать на агрономию в Горки, а родители поддержали мой выбор. Разам з будучым аграномам у спецыялізаваным аграрным класе ўжо другі год вучацца 2 яго аднакласніцы. Штотыднёва яны наведваюць 2-гадзінны факультатыў, дзе пасля знаёмства з тэорыяй займаюцца практычнай дзейнасцю. Дети более осознанно выбирают профессию уже, не знакомятся изнутри с этим, то, что их ждет, и уже более осознанно выбирают свою профессию. И расширяется их кругозор, например, специальности, которые они до сих пор не знали, что есть такие специальности, они будут именно в аграрном секторе приносить пользу. Теперь они знают, что есть. Ад гатункаў бульбы да генетыкі і селекцыі. Знаёмства з асновамі сельскай гаспадаркі і аграпрамысловасці праходзіць у ненадакучлівай, простай і зразумелай форме, каб вучні зрабілі асэнсаваны выбар, якая аграспецыяльнасць ім больш падыходзіць і ці варта увогуле звязваць жыццё з гэтай сферай. Мы на факультативных занятиях очень много разбирали разные профессии. Там были не только агроном и зоотехнолог, ну и разные микробиолог. Она мне очень понравилась. Кіраўніцтва школы адзначае, летась цікавасць да класа з боку як бацькоў, так і дзяцей была невысокай, але ўжо сёлета колькасць дзяцей, якія абралі прапанаваны профіль, вырасла больш, чым у 3 разы. З 12 плешчыцкіх 10-класнікаў 8 сёння займаюцца дадаткова. Мы приглашаем специалистов, которые вот знакомят детей с работой. Это же наши бывшие выпускники, которые буквально 5, 6, 7 лет назад закончили школу. Вот 3 из них уже работают специалистами, главными специалистами наших Плешчыц. Зразумела, што не ўсе з іх знойдуць сябе менавіта ў сельскай гаспадарцы. Стаўка робіцца на самых свядомых. Акрамя 2 аграрных класаў у Плешчыцах яшчэ адзін дзейнічае ў Чухава. Сёлета адбудзецца першы выпуск. Разам з ведамі вучні атрымаюць і мэтавае накіраванне, згодна з якім паступіць у абранае ВНУ яны змогуць без іспытаў. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».